Паколькі БССР была той рэспублікай, якая непасрэдна межавала з захадам, то Менск успрымаўся як візітоўка маладой краіны, вітрына яе дасягненняў, у тым ліку і ў гарадской архітэктуры. Дарэвалюцыйная архітэктурная спадчына Менску, да таго ж разбітага войнамі, не падавалася каштоўнай тагачасным мінчанам, таму горад сапраўды стаў пляцоўкай для архітэктурнага эксперыменту, наколькі ён быў магчымы ў тыя не надта багатыя на рэсурсы гады. Асноўны архітэктурны стыль беларускіх 20-х – канструктывізм. Гэты кірунак мастацкай думкі распаўсюдзіўся ў Амерыцы і Еўропе на пачатку стагоддзя і асягнуў росквіт якраз у 20-тыя. Ідэалогія канструктывізму была блізкай тагачаснай творчай моладзі. Імкненне да канструявання навакольнага асяроддзя, якое актыўна накіроўвае жыццёвыя працэсы да стварэння мастацтва для ўсяго народа. Прадстаўнікі канструктывізму супрацьстаўлялі прастату і падкрэсленую утылітарнасць новых прадметных форм паказной раскошы папярэдніх эпох. Найбольшы распаўсюд канструктывізм атрымаў у архітэктуры, дзе яму былі ўласцівы збліжэнне мастацтва з практыкай індустрыяльнага побыту, асіметрычнасць контураў будынкаў, агаленне тэхнічнага боку пабудоў, шырокае выкарыстанне шкла замест сценаў, жалезабетону, плоскіх дахаў. Строгія геаметрычныя формы, суплёт якіх нараджае складаныя абрысы будынкаў, шырокія вокны, адсутнасць дэкору, выразны кантраст з пейзажам, гэтыя архітэктурныя асаблівасці і сёння робяць будынкі 20-х адметнымі сярод іншых гарадскіх аб'ектаў. У Менск ідэі канструктывізма прывезлі найперш выпускнікі Вхутэмаса, легендарных мастацкіх майстэрняў, якія працавалі з 1918 года па буйных гарадах былой імперыі. Над беларускімі праектамі працавалі маладыя, яшчэ студэнты, архітэктары Вячаслаў Уладзіміраў, Васіль Красільнікаў, Майсей Гінзбург, Іван Запарожац, Рыгор Лаўроў, Іван Валацько, Андрэй Бураў. Выбітны ўзор менскага канструктывізма – будынак фабрыкі кухні, пабудаваны па праекце Івана Запарожца. Фабрыка-кухня, па задуме стваральнікаў, мела вызваліць хатніх гаспадынь Менска ад бясконцай гатоўкі і магла прапанаваць гараджанам 2500 гарачых абедаў у дзень. Амбітны архітэктурны канструктывісцкі праект – універсітэцкі гарадок. Сярод архітэктараў Рыгор Лаўроў, смаленскі беларус, вучань знакамітага супрэматыста Эль Лісіцкага і выпускнік Віцебскай мастацкай школы. Ён жа спраектаваў яшчэ адзін прыкметны будынак у стылі канструктывізма – Менскую бібліятэку імя Леніна. Разам з фабрыкай-кухняй і некаторымі карпусамі цяперашняга БДУ бібліятэка ёсць ідэальным узорам менскага варыянту канструктывісцкай ідэі ў архітэктуры. Нягледзячы на разбурэнні Другой сусветнай вайны і маштабную варварскую перабудову ў паваенным Менску, канструктывісцкія будынкі 20-х усё яшчэ добра заўважныя ў архітэктурным абліччы Менска, Віцебска, Гомеля, а таксама ў архітэктурнай думцы яго нашчадкаў, менскіх архітэктараў сярэдзіны 20-го стагоддзя.